На гэтым тыдні ў Смаргонскай раённай бібліятэцы адбылася прэзентацыя кнігі калектыўнага зборніка літаратурна-мастацкіх твораў паэтаў Гродзеншчыны. Зборнік пад назвай «Памяці вечны агонь» прысвечаны 80-годдзю Вялікай перамогі. У гэтай кнізе 56 аўтараў. Яны прайшлі ўсе конкурсны адбор, каб патрапіць у гэтую кнігу. І адрозніваецца ён ад папярэдніх зборнікаў, якія выпускалі некалі ў Гародні, тым, што тут не толькі паэтычныя творы, але і празаічныя. І эсэ, і ўспаміны, і нарысы людзей пра падзеі Вялікай Адчыннай вайны. 4 аўтары з 56 жыхары Смаргоншчыны. Яны прысутнічалі на прэзентацыі і зачытвалі свае творы. Сёння прыехалі са мною паэт, публіцыст, літаратуразнаўца, намеснік мой, Радзівончык Дмітрый Мікалаевич. Ці пачуе сучаснік, а ўдзячны нашчадак ці зразумее, ці прыме, не факт. Дык навошта тады ўвесь гэты кардыбалет са скалынаннем паветра, гульнёй на нервах? Над часам нішто не ўладна. Сярод гасцей таксама былі паэтэса Кацярына Каламейцава і Тацяна Лугавая, уражэнка Смаргоншчыны. Іх вершы ўвайшлі ў зборнік. Акрамя членаў Саюза пісьменнікаў, тут проста з усёй вобласці нашай, з розных раёнаў, паэты, празаікі, эсэісты, яны даслалі нам свае творы. Новыя імёны мы яшчэ адкрылі. Абсалютны эксклюзів. Так, так.